У Шклоўскім раённым выканаўчым камітэце адбылося пасяджэнне камісіі па пытаннях бяспекі дарожнага руху. Абмеркаваныя актуальныя пытанні адно з галоўных, як лепш падрыхтавацца да капрызаў зімы, каб зменшыць колькасць ДТЗ і прадухіліць траўматызм людзей. Забеспячэнне бяспекі дарожнага руху ў асенне-зімовы перыяд. Пытанне, якое стало прадметам абмеркавання на пасяджэнні камісіі ў Шклоўскім раённым выканаўчым камітэце. Першае пытанне, якое абмеркавалі прысутныя, гатоўнасць дарожных і камунальных арганізацый да эксплуатацыі аўтамабільных дарог і вулічна-дарожнай сеткі ў асенне-зімовы перыяд. Так, нядаўні галалёд на дарогах стаў першай праверкай на трываласць камунальных службаў. У цэлым яны былі гатовыя да непрадбачаных умоў надвор'я. Аднак праблемы ўсё ж ёсць. Як далажыў дырэктар ЖКМГАСа Валерый Журавель, у першую чаргу яны заключаюцца ў недахопе ўборачнай тэхнікі, а таксама рабочых кадраў з-за каранавіруснай інфекцыі. Намеснік старшыні райвыканкама Михаил Павлович заўважыў, што справіцца з форс-мажорам на дарогах дапаможа аператыўнасць і своечасовая падрыхтоўка. Аб рабоце, якую праводзіць па папярэджанні дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам уразлівых удзельнікаў дарожнага руху, далажыў начальнік аддзялення Дзяржаўтаінспекцыі Александр Рымдзёнак. На жаль, у раёне назіраецца рост дарожна-транспартных здарэнняў. Пераход праезнай часткі ў неўстаноўленых месцах. Рух пешаходаў па праезнай частцы без светлаадбівальных элементаў, у стане алкагольнага ап'янення. Вось толькі некаторыя прычыны ўзнікнення няшчасных выпадкаў на дарозе. На сегодняшний момент у нас за 11 месяцев и 16 дней произошло 25 учетных дорожно-транспортных происшествий, это в которых есть пострадавшие и погибшие люди. К сожалению, если брать прошлый год, значит, у нас происходит существенный рост. В связи с этим мы и проводим вот эту комиссию, чтобы профилактировать эти дорожно-транспортные происшествия общими усилиями.